Не ляпай. Тебе не Што б гэта не падабаецца, што значыла. я ляпаю не там? Вітаю, я Наста, а ты слухаеш Белліт, падкаст пра кнігі і каля кніжныя тэмы. І сёння нарэшце я бачу гэтых людзей. Вы не бачыце, але вы нарэшце чуеце гэтых людзей і мяне таксама нарэшце, бо падкасту не было даўно. Ну, як бы чэмпіянат Еўропы па футболе, чаго вы ад мяне хочаце? Якой Вось такое ў прадуктыўнасці цябе наогул? апраўданне. Абсалютна, таму што, 3 матчы на дзень глядзець гэта, канешне, не для слабых. Гэта паўнацэнная работа ўжо. Ну, яшчэ ж каментаваць трэба. Сёння ў нас чарговая сходка КК Нягошы. Гэта рэдкі выпадак, калі вы пачулі за гэтую колькі там хвіліну мой голас і голас Насты, але яшчэ не пачулі голас Сярожы. Магчыма, будзе маўчаць увесь астатні час. Да не, фігня нейкая. Не можа такога быць. І сёння мы абмяркоўваем доўгачаканую кнігу, пра якую нам пісалі, гаварылі, якую мы павінны былі абмяркоўваць у чатырох, але Ужо прыдумваеце, або што пісалі, хто табе ўжо пісаў, гаварылі ёй. Нашы На шафу слухачы. прыходзілі і пыталі, дайце нам кніжку, якую вы будзеце наступную чытаць. Так. Я не веру табе. Не рабі выгляд, што ты гэтага не памятаеш. Не. І сёння у нас на павестцы чаго дня, што я несу. Карацей, кніга, якая нядаўна выйшла ў выдавецтве Логвінаў, але калі так падумаць, то ўжо і не нядаўна. Гэта ж Калі было гэта было? сёлета, так? У пачатку Сёлета. года, Ну, прынамсі так. сёлета. Окей. Мгм. Ну, І сёлета, гэта але кніга- колькі гадоў таму яна выходзіла ў часопісе альбо полымя, альбо маладосць цалкам. І ў Сярожы выданне іншае. А ў мяне зусім Унікальнае, іншае выданне яшчэ якого 18-го года у перакладзе Абсалютна зусім лімітаваная іншага чалавека. калекцыя. Мгм. 25 і 25 асобнікаў? Так, ты там казаў? 2 тыражы па 25 асобнікаў было, і як мне падаецца, гэта такая справаздачная нейкая атрымалася кніжка, якую, магчыма, трэба было перакласці ў рамках якогасьці філалагічнага перакладчыцкага даследавання. Ну, вось Сярожа выпендрыўся і чытаў такое выданне, а мы з Настай чыталі абсалютна звычайнае выданне ад выдавецтва Логвінаў, якое выйшла сёлета, пераклад Алеся Емельянова-Шуловіча. І як мы потым зразумелі, ёсць разыходжанні пэўныя у адным і другім перакладзе, пра гэта вы пачуеце пазней. Але спачатку хочацца проста сказаць пра гэтую кнігу, што для Тадеуша Даленгі Мастовіча мы сказалі назву кнігі, мне падаецца, што не. Не, не Мгм. Гера Мікадзіма дызмы. Так А ў называецца перакладзе гэтая Сярожы кніга. па-іншаму. Адна літара. Дзве. Не? Нікадым Ні. ён там. Нікады, ну да, нікады. Ну, а тут Мікадзім, а ў арыгінале ён Нікодэм. Нікадым, і все ж таки дзве, там же яшчэ З з'яўляецца. 3. Дзе ў вас? З. У З цябе «ы». Нікадым, а тут Нікадзім. Нікадзім у вас? Мікадзім праз мо. Нікадзім. Ну, там Карацей, нікадым. гэта все дробязі. У арыгінале ён Нікодэм дызма. І гэта дэбютны твор Тадеуша Даленгі Мастовіча, аўтара нам не чужога, паколькі ён нарадзіўся на Глыбоччыне, і ягонае жыццё першыя гады было шчыльна звязанае з Беларусю. Ён, у прыватнасці, жыў у Глыбокім з сям'ёй. Ну, ты Што калісьці там за казала, жесть? што там нейкая нават мемарыяльная дошка Так, усталяваная вісіць. у Паколькі глыбокім. ён даволі значны аўтар для Польшчы, адпаведна, і як бы Беларусь, якая мае дачыненне да месца яго нараджэння, не магла абмінуць увагай гэта, і ў Глыбокім вісіць мемарыяльная дошка Мастовічу. Ты так галоўнае слово падабрала, Беларусь не магла абмінуць. Мне здаецца, што там ініцыятыва Польшы была ў першую Хутчэй за чаргу. ўсё так. Але давайце Вот. будзем рабіць выгляд, што беларусы цэняць сваіх ураджэнцаў. Ну, хай будзе так. Ну і Вось. спачатку хацелася б, можа быць, трошкі пра самога Мастовіча пагаварыць, хаця, не тое, каб мы хочам там шмат разглядаць яго біяграфію, але проста цікава, што гэта чалавек, які першапачаткова наогул быў журналістам. І ягоная журналісцкая дзейнасць была у тым ліку скіраваная супраць тагачаснага дзеючага ўраду ў Польшчы. Ён вельмі актыўна выказваўся на гэтую тэму, а потым у ягоным жыцці адбыўся вось гэта паварот. Але ў Варшаве у пачатку мінулага стагоддзя адбылася гісторыя, звязаная з адным журналістам, якога вельмі моцна збілі, вывезлі пад Варшаву і пакінулі там у яме. І ўсё гэта адбылося як такі спосаб напалохаць, каб чалавек больш не пісаў тое, што пісаў. І вось такая гісторыя, якая стала паваротным пунктам
для самога Далэнгі Мастовіча, які пасля гэтай гісторыі стаў пісаць мастацкую літаратуру, мастацкія раманы, Ты вы і вось зараз кар'еры. гэта ты вы зараз гэта ўсё расказала, я ўспомніў гэты сцэну з караля Шчэпана Твардага, як там таксама вывозілі неўгодных людзей пад Варшаву Атмасфера тая ж, так. і рабілі всякія непатрэбствы. І цалкам верагодна, дарэчы, што Твардах, ну, я мяркую, што хутчэй за ўсё ён чытаў Мастовіча, і ёсць адсылкі да гэтай гісторыі ў каралі. Мгм. Я чытала такія польскія даследаванні. Ну і вось такім чынам Тадзеуш Далэнга Мастовіч стаў пісьменнікам, адным з самых чытаных на той час у міжваенны перыяд, пасляваенны, пасля Першай сусветнай, бо ён не дажыў да, ну, дакладней, ён дажыў да пачатку Другой сусветнай. Ён вельмі загадкавыя абставіны смерці яго, ёсць некалькі варыянтаў таго, што з ім адбылося, і паводле адной з версій яго застрэлілі, але гэта адбылося ці то 20 верасня 39, ці то 22 верасня. Карацей, абставіны да канца не высветлі, можа быць, недзе ўжо высветлены, але проста мне такія даследаванні не трапляліся. Але карацей, вось ён якраз у верасні 39 году атрымліваецца, што трагічна загінуў. Для мне з усей вось гэтай трагічнай гісторыі падабаецца той факт, што творчасць Далэнгі Мастовіча, скажем так, жыве ў вяках. Менавіта я просто прыгадваю адразу адзін з найярчэйшых успамінаў дзяцінства, як глядзелі ў нашым сельскім доме культуры, круцілі кіно «Знахар», і як гэта прям усе ай-яй-яй, якая клёвая стужка, і усе плакалі, саплямі абмазываліся, і ўсе фанацелі, заўзелі там за прафесора Вільчура, каб ён там памяць хутчэй знайшоў сваю і дачку разам з памяццю. Таму як бы даволі значная, скажем так, фігура аказалася, ну, у плане творчасці, таксама і вось на савецкі час, бо, ну, легендарны, можна сказаць, фільм «Знахар». Бодай, што адна з тых нямногіх меладрамаў, якая рэальна як бы дайшла да нас, якая прыжылася і карысталася і карыстаецца, я так думаю, дагэтуль каласальным поспехам. Так, і быў папулярны фільм не толькі ў савецкія часы, бо я нарадзілася ўжо не ў Савецкім Саюзе, і ў маім дзяцінстве яго ўсё яшчэ круцілі па тэлевізары, і ўсё яшчэ нават я малая, тады з захапленнем глядзела, мне было так сумна, так трагічна, і калі я пабачыла, колькі там гадоў таму, можа быць, 10, я не памятаю, калі выйшаў «Знахар» па-беларуску, калі гэтая кніга выйшла ў выдавецтве Логвінаў, я просто сказала «shut up and take my money», я аддала грошы, забрала гэтую кніжку і была максімальна шчаслівая, чытаючы яе, таму што, ну, наколькі можна быць максімальна шчаслівым, чытаючы кнігу з такім сюжэтам. Так, але Дарэчы, тым не колькі менш... гадоў таму выйшаў жа серыял на Netflix таксама «Знахар», не? Я пабаялася б На гэта Netflix. глядзець. Ну, таму што кніжка, мне падаецца, і серыял, і фільм, дакладней, стары дагэтуль вельмі папулярныя. Ежы Бенчыцкі проста трапіў у самае сэрца гэтай роллю. Я абсалютна нікога не ўяўляю, хаця не тое, каб я надта добра разміралася ў польскім кінематографе, але я нікога не ўяўляю ў гэтай ролі, акрамя гэтага чалавека. Гэта было ідэальна, і вось дзве кнігі, атрымліваецца, якія выйшлі па-беларуску Далэнгі Мастовіча, усе выйшлі ў выдавецтве Логвінаў, гэта «Знахар», і вось цяпер «Кар'ера мікадзімадызму». Але, наколькі мне вядома, па-беларуску ёсць яшчэ ягоны твор «Пракурорка», які, здаецца, не выходзіў у папяровым выглядзе. Ён выходзіў у нейкім часопісе, ці ён быў электронны. Вось такі ў мяне факт-чэкінг проста ўзроўню я. Але, ну, тым не менш, такі пераклад ёсць, і я камунікавала з перакладчыцай. Але «Кар'еры мікадзіматызмы», як вы ўжо чулі ад Сярожы, мы маем адразу два варыянты перакладу. Можна чытаць любы, хаця наўрад ці вы ўжо знойдзеце той пераклад, які ёсць у Сярожы. Толькі калі ў яго трэба аджаць. Хто вам дасць. Але гэта было б цікава пачытаць і параўнаць, мы там у канцы трошкі параўноўваем. Таму вось такім чынам Далэнга Мастовіч, у прынцыпе, мае дачыненне да Беларусі, у сваіх творах таксама згадвае Беларусь, што вельмі важна і ў «Знахары», і ў «Кар'еры мікадзімадызму». Плюс я таксама прачытала яго іншую кнігу. Пакуль мы рыхтаваліся запісваць падкаст, я пайшла ў польскую бібліятэку з мэтай знайсці ўсё, што ёсць у арыгінале Мастовіча. Я знайшла там дзве кнігі. Адна называлася «Памятнік пані Ганкі»,
і яе я ўзяла прачытала, і гэта была таксама даволі цікавая гісторыя пра жанчыну, якая раптам даведваецца, што яе муж, як ёй падаецца, ён дваежонец. Таму што яна атрымлівае ліст ад нібыта яго другой жонкі. Але так гэта ці не так? Я, дарэчы, дзякуючы гэтай кнізе даведалася, як дваежонства па-польску. Гэта бігамія называецца, ці бігамія, мабыць, бігамія, правільна. Карацей, такое слово незвычайна. І Але потым яно такое гэтае нейкае слово, універсальнае, не польскае. ну, гучыць Ну, як як быццам бы нешта бісексуальнасць, такое. вось нешта такое. Так, Ну, але потым я гэтае двойчы слово... Ну, гамію, як так, жанчына, не? І я сустрэла гэтае Зыганія. слово Так, потым у іншай кнізе, што было абсалютна нечакана, тому што ну, гэта не такое слово, якое часта сустракаеш у жыцці. А другая кніга, якая была ў бібліятэцы па-польску пра доктара Мурка, гэта яго вядомы цыкл, але там была толькі другая частка. Першай у бібліятэцы не было, таму я не ўзяла. Але таксама я купіла яшчэ ягоную кніжку па-польску, карацей, захапілася Мастовічам проста па поўнай праграме. Ну, карацей, гэта твой, я не ведаю, каб ты жыла у той час, гэта быў бы тваім аналагам краш. Віталя Рыжкова. Так, я была б яго фанаткай і сачыла б за ўсёй яго творчасцю. Але тым не менш цяпер у беларускіх чытачоў ёсць магчымасць прачытаць дэбютны твор, які вельмі шмат значыў для творчасці Мастовіча, таму што ну, як бы яго падштурхнулі на напісанне гэтага твору даволі трагічныя падзеі і даволі важныя ў палітычным плане. А знахар яшчэ прадаецца па-беларуску, Не. не? Даўно ўжо не. Ну, яна даўнавата Я помню, як выходзіла, у шафе яшчэ былі асобнікі, але гэта было некалькі некалькі гадоў гадоў таму. таму. Так, даволі даўно, але гэта была такая кніга, якую я шмат каму раіла, і потым прыходзілі людзі і такія ў сэнсе, навошта ты нам дала гэта пачытаць, у нас ледзь сэрца не разарвалася. Ну, яны з пазітыўнымі ўражаннямі таксама зноў жа, наколькі гэта магчыма, але яны былі рады гэта чытаць, але пасля гэтага прасілі што-небудзь можна павесялей, калі ласка, каб не плакаць усю кніжку. Вось, Так. і я вельмі задаволены тым, што у нас ўсё ж такі беларусаў ёсць магчымасць прачытаць два вось гэтыя пераклады. Ну, як на мяне, гэта атрымаліся нават два асобныя тэксты. Некаторыя І кніжкі ў адным перакладзе прачытаць не можам, а гэтыя ажно два Вось. маем. Раскоша. І як бы той тэкст, які быў у мяне, гэта для мяне аказаўся вельмі круты досвед, бо гэта не столькі пераклад, колькі навуковае даследаванне менавіта самога тэксту. Перакладчыцы, там Інеса Кур'ян і яшчэ одна жанчына перакладала, здаецца, яны карыстаюцца нейкім навуковым даследаваннем польскім, якое заходзіць з таго, што у нікадымедызме зашыфравана вельмі шмат алюзій на ўздым нацыянал-сацыялізму, не толькі увогуле ў той час у Еўропе. І нават у самой назве твора зашыфравана абрэвіатура НД нікадымдызма, нацыянал-дэмакраты, ці як яны ў той час называліся, карацей. Хутчэй за ўсё так. Вось. І як бы менавіта гэты пераклад, ён цікавы з таго гледжання, што ты чытаеш яго як звычайную прыкольную кніжку, поўная рознага варушняку, поўная розных там экшану туды-сюды, і як бы і жэншчыны, і баблосікі, і страляніна, і бандытызм, і ўсё І мордабіццё. І разам з тым ты ззаду у кніжцы там 100 старонак з гакам каментароў, которые табе просто тлумачаць, чаму вось менавіта нікадымдызм паехаў да Куніцкага, чаму Куніцкі менавіта там зарабляе грошы там лесапільнямі, і як бы чаму ён там у пэўнай абстаноўцы, у пэўным месяцы павярнуўся направа, а не налева. Як бы вось гэта ўсё дэталёва, там літаральна па літарах ўсё гэта даследуецца і даказваецца вось гэты пункт гледжання, што гэтая кніжка расказваецца пра уздым, пра росквіт нацыянал-сацыялізму ў Еўропе. Мне падаецца, што не заўжды такі падрабязны разбор кніжкам ідзе на карысць, калі некаторыя даследчыкі пачынаюць шукаць у сініх шторах тое, чаго там няма. Мне падаецца, што паглядзеў направа трохі перабольшанне, не?
Ну, у пэўны момант ты, конечно, ловіш сябе на думцы, што гэта вось прыцягнута за вушы, за карак, за валасы, неведама за што. Але ну вось гэты пункт гледжання ён мае месца быць, бо ну на ўсё гэта гэта гуманітарныя навукі. І калі ты можаш даказаць вось свой пункт гледжання, то чаму б гэта не рабіць? Гэта толькі Ну так, гэта не раскрывае кніжку матэматыка. Гэта раскрывае кніжку зусім з іншага боку, і я ўпэўнены, што калі капаць у гэтым тэксце глыбей, то знойдзецца яшчэ шмат розных бакоў, не толькі нацыянал-сацыялізм, але яшчэ там паглядзець, я не ведаю, з культурнага гледзяшча, з гледзяшча спорту, там про футбол Хто б мог нічога не падумаць. сказана. Шкада, Вось. шкада. І таксама можна шмат чаго накапаць, шмат чаго знайсці і напісаць талмуды розных даследаванняў вельмі патрэбных і вельмі даволі цікавых. Калі вы чытаеце гэты тэкст, не думайце, што гэта такая сабе хохма напісаная. Ну, насамрэч там ўсё ж такі, калі б там не было столькі ўсяго шмат, вось гэтых алюзій і намёкаў на нацыянал-сацыялізм, то магчыма, нават пра гэта ніхто бы не казаў бы. Ну так, хутчэй за ўсё, кніжка б не засталася ў гісторыі. Можам, в прынцыпе, перайсці да сюжэту. Пераходь. Сюжэт Сережа прошу расказаць. поправить по-своему. Ну, ўсё адно, і калі ўспомніцца, я адразу там што-небудзь ляпну. Там просто вельмі просты сюжэт. Як звычайна, пачынаю пераказваць сюжэт я, Сярожа слухае Далей? мяне да пэўнага моманту, а потым кажа: забудьце ўсё тое, што яна казала, зараз я вам раскажу, як там усё было насамрэч. Але Так, можа сёння, быць, мы мне ўсе здаецца, гэтыя будзе іначай, бо я даўно гэтую кніжку прачытаю, паспеў забыцца Я трохі. таксама. І, дарэчы, давайце перадаваць прывітанне Антону, які мне гэтую кніжку сюды прывёз, і гэта проста найлепшая сітуацыя. Чалавек вязе мне з Беларусі гэтую кніжку, каб я яе прачытала да кніжнага клуба. Прыязджае сюды і кажа: але я табе яе не аддам, таму што я яе пачаў чытаць у аўтобусе, і я не аддам табе, пакуль не дачытаю. І я чакала, пакуль ён дачытае, потым взялася чытаць сама, і мы не маглі абмяркоўваць, пакуль ён чытаў, таму што я яшчэ не ведала, што абмяркоўваць. І гэта карацей, была для цябе вялікая пакута. Вялікая пакута, сапраўды, таму што калі табе расказваюць пра нейкую кніжку, якую ты павінен прачытаць, а чалавек яе ўжо чытае, расказвае, якая яна афігенная, якая яна клёвая, як яна падабаецца, а ты не можаш гэтага раздзяліць, таму што ты яшчэ яе не чытаў. Вось, але Ну, цяпер афігеннасць і крутасць гэта іншае, што мы будзем абмяркоўваць, але цяперака я прапаную ўсё ж На такі іншым перайсці пасвітленні? да і ты сюжэту. даверыш гэта мне, так? Ну давай, пачынай, траві. Ну, я пастараюся, тут там насамрэч не так шмат розных паваротаў сюжэту, і як я раскажу асноўную канву. У нас ёсць Варшава 20 стагоддзя пачатку, гэта такі даволі крызісны час для Варшавы, і у нас ёсць такі беспрацоўны мікадзім, або як па-польску яго завуць нікодэм дызма, які з так званых крэсаў. Ён прыязджае ў Варшаву ў пошуках працы, і праца, дарэчы, вось вельмі у чалавека такія мары, вось пра што вы марылі там стаць у дзяцінстве, не ведаю, доктарам, міліцыянерам, а вось ён у дарослым узросце шукае працу фордансера, гэта такая ж, типа, платны партнёр для танца. То бок табе плацяць грошы за тое, ж ты ў нейкім клубе складаеш камусьці кампанію ў танцы. Вось такія мары ў чалавека былі. Або ён хацеў любіў танцаваць, ён хацеў Так. сваё хобі звязаць з працай. Гэта вельмі прыстойна. Ну, або ён хацеў якім-небудзь партье ў гатэлі. Бо калісьці ў яго была добрая праца на пошце, але цяпер ён як бы вось вырашыў прыехаць скараць сталіцу. Ён там падпрацоўвае, граючы на нейкай, на чым ён там граў, я не памятаю, на нейкай... На гітары ці... На мандаліне, На па-моему. мандаліне. Там... Мандаліна. карацей, граў на нейкім Як музычным... у этом, як у Шалеві быў мандаліна? Як его звалі? Ладно. Не памятаю, я імёны не запамінаю. Іосиф Мандаліна, напрыклад, хай так будзе. Ну, вось тут наш мікадзім Мандаліна грае, падпрацоўвае, граючы ў розных барах, але, ну, разумееце, што грошы на гэта невялікая. І аднойчы у ягоным жыцці здараецца такі выпадак шчаслівы для ягонага лёсу. Так, ён заўважае кур'ера, які сядаў у трамвай
і з торбы ў яго выпаў канверт. Дызма падхапіў гэты канверт, і аказалася, што ў гэтым канверце такое запрашэнне на нейкі важны свецкі вечар, які павінен адбыцца вось сёння, літаральна ў гэты ж вечар. І Дызма вырашыў пабыць добрым чалавекам і гэты канверт занесці па гэтым адрасе, які там указаны. І калі ён туды прыйшоў, аказалася, што чалавек, якому адрасавалася гэтае запрашэнне, ён з'ехаў у кругасветнае падарожжа. І Дызма вырашае, што а чаму б і не, апрануся-ка я прыгожа і сам пайду на гэты свецкі раут, можа быць, з гэтага штосьці атрымаецца. І Не, ён атрымліваецца так, думаў што... пра тое, каб просто вечарам просто тупо Паесці. паесці. Так, таму што ён, Не асуджаем. не абсалютна 100% разумення, 0% асуджэння. І ён вырашае, што трэба яму гэта заложыць фрак і, карацей, накіравацца на гэты вечар. І там ён накладае сабе, канешне, салаты на талеркі, нармальна, так, абсалютна ніякага асуджэння. Ён накладвае сабе ежы, і вось з гэтай ежы якраз здараецца сітуацыя, калі на гэтым вечары адзін чалавек у яго выбівае з рукі талерку, можна гэта так сказаць, талерку з салатам, і тады Дызма на яго, як это сказаць, карацей, Накрычаў і наехаў. абазваў усімі магчымымі магутнымі словамі і не вельмі магутнымі. Абсолютно не стрымліваючы сябе. Вось, і аказваецца, што гэты чувак, который там яму пад локаць яго таргануў, што яго шмат хто не любіць у такіх кіраўнічых вярхушках. Вось, і ўсе, которые там былі прысутныя, яны вельмі абрадаваліся, што знайшоўся такі чалавек, который абсадзіў вось гэтага падліца і Так, вось нягодніка. гэтага палітыка Тыркоўскага і Вось. ягоныя ворагі, якіх, як сказаў Сярожа, даволі шмат, яны вырашылі пасябраваць з чалавекам, які так дзёрзка змог абысціся з іх ворагам. Ну і з гэтага часу жыццё Дызмы змяняецца, і далей мы бачым узыходжанне той самай кар'еры Мікадзіма Дызмы. Яму спачатку прапаноўваюць працу, як это назваць, кіраўнік маёнткамі, так это называецца? Нейкі аканом, штосьці такое. Аканом, так, у Куніцкага, і прапануе яму зарплату 2500 злотых. І на той час у Варшаве гэта, мабыць, вялікія грошы. Але цяпер на гэты час у Варшаве ты добра, калі кватэру здымеш на 2500 злотых. Сказала яна і заплакала. Вось, і трэба сказаць, што ад самага першага свайго кропку увысь сваёй кар'еры Нікадым Дызма пры ўсёй яго абмежаванасці ён даволі такі прашараны чувак. То бок ён разумее, што што ў яго рызыкоўная пазіцыя, і яму з самага пачатку не трэба вытыркацца, трэба як бы разгледзецца па баках і як бы паглядзець, Ну, ўжо пашанцавала, трэба быць дзе ён акуратным. можа там штосьці нахапіць грошай, вось, а дзе не можа. І таму ён выбірае заставацца не ў Варшаве, а паехаць, як ты сказала, у гэтыя крэсы, гэта, дарэчы, Гродненская вобласць, недзе там, у гэты маёнтак, і там быць такім Абарова, сабе панам по-моему, гаспадаром. называецца. Так. Вось. Яму даюць адразу аванс, там некалькі тысячаў злотых, і ён так ціхенечка гэтыя грошы пачынае збіраць, разумеючы, што можа быць такой акацій больше не надарыцца Вось, і з там, атрыманнем грошай. і там пачынаюцца яго, канешне, такія авантуры, што як бы ён пачынае разумець, што ён самец. Вось, і Ой, тое, жанчын што- там будзе вакол яго, і тое, што канешне. вакол даволі шмат самачак, вось, і таму ён пачынае там дурэць налева і направа з адной, з другой і з трэцяй, яму абсалютна без розніцы, кім яны адна адной даводзяцца. Ён як бы спачатку заводзіць там, як это сказаць, Заводзіць інтымныя адносіны, скажем гэта так. заводзіць інтымныя адносіны спачатку з дачкой Куніцкага, потым З жонкай пераключаецца Куніцкага. на ягоную жонку, потым прыязджае ў Варшаву яшчэ там з некаторымі. І вось Потым яго яшчэ ёсць Манька. Вось, і ты там паказвала нейкую вокладку польскую, там, дзе ён на вокладцы просто чувак у сямейніках стаіць. І вось,
Вось гэта дакладна просто перадае вось усё тое, што ў гэтай кніжцы адбывалася, там абсалютна не саромячыся. Тут я адразу таксама, ну, як бы усе мои філолагі шмат чыталі, я адразу пераключыўся чамусьці на гэтага Чэст, выпужу якого. Ну, каханак ледзі Чаттерлей, хто напісаў? Лоуренс. Лоуренс, вось. Там же ж, ну, таксама вось, ну, тэма інтымнасці, ўсё такое. Гэта Але была да свайго часу вельмі правакацыйная кніжка, але я гэтую не чытала, я ў яго чытала «Сынав'я яна і ж была, любовнікі», ну, па-мойму, ў не рускім нашмат перакладзе. раней Яна напісана, таксама. так? Я просто Да-да-да. зараз нават гляну. Вось. І як бы наколькі там усё, ведаеш, так, можна нават сказаць, па-навуковаму вот прадстаўлена, гэта ж тады акурат Зігмунд Фройд пачаў сваю тэорыю выказваць. І тут таксама, ведаеш, усё ад плоці ідзе. Але тут, як бы, не ўдаючыся там у розныя такія падрабязнасці, як бы мы спім налева і направа. Магчыма, тут Далэнгі Мастовічу, ён не задумаўся аб гэтым, яму было прасцей гэта ўсё падаваць, таму што вядзецца аповед ад імя мужчыны. Ну, Лоуренс вёў Можна ад не імя... саромецца. Ну так. Не стрымлівацца, я б нават сказала. Ну, я зараз просто хочу паглядзець, калі там этот каханак ледзі Чаттерлей. Ну, калі далей па сюжэце, то прыязджае, ну, гэтая Кабарова знаёміцца з усёй сям'ёй Куніцкага, вось тады гэтую Ніну жонку пазнае, і яго дачку ад першага шлюба Касю таксама пазнаў. Ну, это вот уже Сярожа расказаў. Ну, і яму там выдзяляюць вялізныя пакоі, і ён накіроўваецца на інспекцыю сваёй гэтай вось маёмасці, якая цяпер у ягоным кіраўніцтве. Каханак быў напісаны ў 28 годзе. Каханак ледзі Чаттерлей. 1928, так. Ну, гэта тады прыкладна так было, таму што гэтую кніжку Мастовіч у 30 там нейкім апублікаваў 32-м, калі я не памыляюсь, ці 30... Не, 31-м ці другім, таму што першапачаткова наогул гэты твор ён і цэнзураваўся, ён яго публікаваў, пачынаў публікаваць, як гэта звычайна бывае ў часопісах ці пачасткамі. І там цэнзуру не праходзіла нешта, і, па-моему, толькі ў 32-м годзе ўжо цалкам нарэшце ў выдавецтве была апублікаваная гэтая кніга поўная Ну і яе далей версія. ён там папрыгодзіўся ў Куніцкага, там таксама ён знаёміцца з шваграм ягоным Куніцкага гэтага, который, ну, паехаўшы на Я, ўсю оказывается, галаву. самый разумный сярод усіх. Што ты замоўк? Я згодны з табой. Яму падаецца, што гэта праца будзе даволі простая ў гэтым вось маёнтку, але там усё не так проста, аказваецца. Там всякія інтрыгі плятуцца у Кабарове. А потым ён, як это сказаць, карацей, план не вытыркацца працуе так, што Дызма пачынае ўдаваць сябе хворага, робіць выгляд, што ён захварэў, яго там лечаць, таму што калі, як у тым меме, на этом наше паўнамочие всё, ён вось прыкладна на гэтым моманце і пачынае хварэць. Таму што раптам разумее, што веды ягоныя на тэму таго, пра што з ім хочуць размаўляць людзі навокал, яны не надта вялікія, і таму ён баіцца згубіць вось гэтую здабытую пасаду, і ён робіць выгляд, што ён захварэў. Ну і, канешне ж, Ніна, жонка Куніцкага, апякуецца гэтым мужчынам. Вось, і потым ён разумее, што як бы асноўны план, як ты сказала, не вытыркацца, ён як бы Не спрацоўвае. ідзе па адхоне, і у пэўны момант ён вырашае гуляць, так гуляй рваніна. І ён пачынае напоўніцу ўжо карыстацца сваім, ну, сваёй вось гэтай пазіцыі, якую ён заняў, якую яму там надалі, прыдумалі. Ён пачынае наязджаць у Варшаву, заводзіць новыя знаёмствы, якія прыносяць яму яшчэ больш карысці, якія прыносяць яму яшчэ больш павагі. І, ну, калі ты чытаеш, ты разумееш, што усе гэтыя знаёмствы, яны зводзяцца да аднаго, усе яны проста разам бухаюць, усе яны разам вельмі добра бавяць час, а калі там трэба штосьці вырашаць ужо далей на дзяржаўным узроўні, ягоныя вось гэтыя сябрукі, то бок, блин, ну ён жа клёвы чувак, гэта Дызма, вось мы там з ім гулялі, напіліся, там мядзведзяў стралялі. І вось гэта дае ім падставу судзіць аб Дызме як аб чалавеку, ну, даволі дасведчаным у нейкай пэўнай галіне.
Так, яны І лічаць усе, што ён можа што ён ім можа дапамагчы. Яны думаюць, што зараз ён усе іхнія справы вырашыць вельмі лёгка, таму яны так падлабуньваюцца да яго трошкі. Ну і канешне так, выпіць, закусіць ім абавязкова трэба для звязвання кантакту. вось і Далэн Гемастовіч аўтар раскручвае вось гэтую сітуацыю ну настолькі далёка, што ну Нікадым Дызма робіцца ледзь не першым чалавекам у дзяржаве. Бо ну а ты такі чытаеш і ты разумееш, што пачалося ўсё ад таго, што ён проста мацюкаў ну нейкага там дзяржаўнага служку, которых проста банальна Так. усе І ненавідзелі. гэта так цікава, што вось ну гэта такая вось шэраг падзей, якія прывялі яго да таго, што ён змог атрымаць такую добрую працу, увайсці ў нейкія там варшаўскія элітныя колы, стаць, як ты ўжо сказаў, там самым папулярным чалавекам у краіне. І мы спачатку для нас Дызма спачатку такі, ведаеце, трошкі няўдачнік, за якім мы сочым з такім ну зычым яму можа быць поспеху, бо ён спачатку выклікае даволі прыязнае адчуванне. Просто ну вось чалавек, якому ну не шанцуе ў жыцці, і ты неяк так заўзееш за яго і перажываеш за яго, але чым больш ну ты неяк радуешся ягоным поспехам, але чым больш ён уздымаецца па гэтай умоўнай выдуманай кар'ернай лесвіцы, тым больш ты бачыш, як ён ператвараецца з гэтага простага чалавека у чалавека такога уладалюбівага і разумееш, што як быццам бы гэта ў яго ў крыві вось гэтае выгрызанне ўлады, і ён лічыць, што толькі тое, што ён там мае вось гэтыя там кантакты з нейкімі там людзьмі кіруючымі коламі, што ён все гэта ўжо пачот яму, как говорится, уважение на всю жизнь. Але ж ну гэта не І так, і ён нават ну далей мы пабачым будуць сітуацыі, калі ён са сваімі ворагамі ці з рознымі супернікамі распраўляецца з дапамогай сілы, што ўжо як бы ну наогул пераходзіць усе межы. як бы ну ведаеш, ён распраўляецца з імі з такім покерфейсам. Вось ну Так, ён як быццам блефуе так і трэба. просто налево і направо, як бы. І ну самае страшнае, што як бы калі ты чытаеш, ты разумееш, што яно насамрэч шмат дзе ў гісторыі і магчыма і цяпер адбываецца гэтак жа. То бок як той казаў, у цябе ну у нейкага чалавека акрамя гнілых пантоў нічога няма, але ён настолькі майстравіта гэтымі пантамі карыстаецца, што ў яго як бы ну удаецца ўсё. Класны паказ таго, што часам для вось гэтых людзей, гэтых кіруючых колаў, для іх не важныя твае чалавечыя якасці. Няважна, што ты ўмееш, галоўнае, што ў цябе ёсць нейкае становішча, няхай яно і ўяўна, як яго сабе Дызма ну прыдумаў па сутнасці, грошы, і ўсё, ты ў вачах усяго народа, ты становішся там суперпаважаным чалавекам, нейкай узорнай фігурай. Ну гэта просто цікава, наколькі лёгка гэта адбываецца, і нягледзячы на нейкую сваю недалёкасць, ну бо Дызма ну не самы разумны чалавек, як бы ён умее выкручвацца хутчэй. Ён кемлівы вось у гэтым сэнсе, не то каб ён быў надта разумным, але вось нягледзячы на гэтую сваю такую тупасць і нейкую грубасць, нават ён падымаецца вышэй і вышэй, і адзінага чалавека, які ведае ўсю праўду, лічыць вар'ятам, калі ён пачынае выкрываць Дызму. Але тут трэба сказаць, што ну вось хоць Дызма ён такі класічны антыгерой, як гэта называецца. Антыгерой гэта не адмоўны персанаж у кніжцы, гэта ну можа быць цалкам як бы галоўным героем, але ён кіруецца звычайна нейкімі сваімі як это сказаць дрэннымі матывамі. І як бы тое, што ён робіць, гэта звычайна не прынята рабіць у звычайным ну, у нашым з вами грамадстве. Класічным там антыгероем можна назваць вось Джека Вороб'я з вось гэтай як бы кінапенталогіі, колькі там фільмаў выйшла «Піраты Карыбскага мора». Просто як бы так за ім прыкольна сачыць, але мець такога чувака за сябра у рэчаіснасці нікому не захочацца. І вось Дызма, ён ну гэта быў такі караценькі экскурс у тэорыю літаратуразнаўства ад мяне нечакана. І вось гэты Далэн Гемастовіч робіць у чым клёвасць гэтага рамана тое, што гэта па сутнасці такі
плутаўскі раман, шэльмаўскі раман па-беларуску, Так, правільна. так. Але ён такі на шалях заўсёды, на вагах знаходзіцца. Як бы усплываюць такія моманты, калі ты рэальна разумееш дызму, нават там у сярэдзіне кніжкі, у канцы кніжкі. І ты бачыш, што, блін, чувак, ты вельмі класна паводзішся, ты паводзіш сябе прыстойна. Напрыклад, тое ж, ну, як ты сказала, што ён умее выкручвацца, я кажу, што ён прашараны такі, ён там дамогся пэўнага свайго ўзроўню гэтага, і ён пачынае вучыцца, ён там разумее, што яму Так. далей, каб праціснуцца ў гэтым жыцці, трэба там падняць якую што там эканоміку ці іншую бухгалтэрыю. І ён там бярэ там штосьці вучыць і паралельна падымае энцыклапедыю просто каб пашырыць свае там асноўныя вось гэты кругагляд свой. Вось. І гэта І, ўсё ж ну, такі сведчыць на карысць гэтага персанажа. Ён ўсё ж такі так, больш так. павагі выклікае, што ён не проста выбіўся ў людзі, але ён яшчэ і спрабуе замацавацца на гэтым месцы ўжо з дапамогай уласных сіл, бо разумее, што ўвесь час спадзявацца на Легальна, выпадак не скажам так. выпадае. Так, так. Вось. І як бы вось майстэрства Далэнгі Мастовіча ў тым, што, ну, прынамсі я, мяне хістала заўсёды вось ад агіды, ну, ад брыдоты да гэтага, да, вядома, такога сімпатыі да яго. Вось асабліва, ну, як бы пад канец ён даводзіць, аўтар, канешне, да такой сітуацыі. Мне было страшна чытаць гэтую кніжку пад канец, таму што, блін, я не ведаю, наколькі гэта можна казаць, бо, ну, вельмі страшна ўявіць сабе сітуацыю, калі, ну, першым чалавекам у дзяржаве робіцца вось такая шэльма, вось, у которага вось выключна свае такія плотска задавальняючыя інтарэсы, вось, і куды ён можа давесці вось гэтую краіну, вось, і я калі чытаў, ну, ты разумееш, што, ну, да чаго дакруціць Далэнга Мастовіч гэта ўсё. Там, як бы, і тое, што ён вырашыў гэта зрабіць, той фінал, ну, ён быў для мяне, скажам так, нечаканы. Ты вось сказаў Забыла нават, чым скончылася. Чым скончылася, Ты можа лепш не спойлерыць? Мы мы ж спойлеры. заканчваецца спойлеры. ўсё тым, што Нікадэму Дызме прапаноўваюць Узначаліць штосьці там, да? ці Урад. ўрад, ці штосьці яшчэ, што такое. яму там. Ну, нейкую Вось. вельмі высокую пасаду. Так. І ён адмаўляецца. Дакладна, ён жа выбірае жыць з гэтай Ніначкай. Так, і з Нінок. Нінок. Вось. І як Яны бы... ж бяруць шлюб з Мгм, вялікім там То бок размахам. увесь вось гэты бруд, который вось ён нарабіў цягам усёй сваёй кар'еры, як бы вядзе да таго, вось ты чытаеш, што вось так, то бок ён не нажрэцца ніколі вось гэтай ні ўладай, ні вось гэтай чарнухай, которая навокал творыцца. І як бы калі яму прапануюць вось месца першага чалавека ў дзяржаву, ён возьме і будзе надалей, я не ведаю, сраць на кожным вугле, на кожным рагу, і як бы і ты такі думаеш, блин, ну, зараз будзе чэрні, зараз будзе просто жэсць. Але ён адмаўляецца, і ты, ну, ведаеш, вось Гэта нечаканы вагі зноў- паварот, так. Тебе Так, палёгкае. вагі зноў хіснуліся ў іншы бок, што типа Все ж таки штосьці чалавечнае ў ім нейкая засталося. чалавечнасць, так, у ім все ж таки перамагла. І ты такі, блин, ну, класна. Ну, для мяне вось пры ўсёй вось гэтай, здавалася б, банальнасці гэтай гісторыі, так, ну, гісторыя Не новая. як бы не новая, і гісторыя шмат дзе апісаная, і вось той, як выкруціў Мастовіч, ну, гэта было нечакана для мяне. Таму урэшце рэшт, вось я ж сказаў, што прачытаў ужо даўно гэтую кніжку, і чым больш ты аддаляешся, тым больш разумееш, што, блин, все ж таки этот Нікадэм Дызма як персонаж даволі сімпотны чувак. І ты ужыў слова шэльма, і ў мяне адразу ў галаве ўзніклі радкі Ніла Гілевіча. У яго ў зборніку «Замова ад страху» быў верш пра тое, што дзверы ў гісторыю вузкія, вельмі цяжка праходзіць і людзі, і шэльмы. Дзверы ж адтуль шырэй за вароты, вылеціш вон і не ўспомніць, хто ты. Вось гэта прям прыгожа падыходзіць да сітуацыі.
Таму што сапраўды фінал быў добры. Ён, канешне, з аднаго боку вельмі хуткі. Там усё так вырашылася, што ты перагортваеш апошнюю старонку і думаеш: «Всё, і гэта ўсё, мне было мала». І ну неяк надта дынамічна, пры тым, што сама кніжка не надта аб'ёмная, колькі тут старонак, амаль 400 у маім выданні. Я вырашыла проста пагартаць, у мяне тут так шмат закладак, і я думаю: «Божа, што я тут адзначала? Не, Які мне гэта падабаецца, цяпер як мы мае працягваем сэнс?» розную літаратуршчыну да гэтай кніжкі. Магчыма, мы робім гэта абсалютна з галавы, але тое, што мы робім, мне падабаецца. Не, ну а чаму не? Я яшчэ Вось. хацела вам расказаць такі адзін момэнцік, што, На. як я ўжо казала, што гэты твор друкаваўся ў часопісе, і некаторыя ўрыўкі гэтага твора цэнзура забрала. А там былі ўрыўкі пра тое, як паліцэйскі б'е прастытутку, і ну як быццам бы гэта было не вельмі, і вось гэтыя менавіта ўрыўкі вынялі з кніжкі. Але ўсё дакладней, роўна з- яны пакінулі, ну, чытач разумее гэта. Таму што Так. таму што ні адна лафірында не павінна пацярпець. Так, пры напісанні гэтай кнігі ніводная лафірында не пацярпела. Ну, просто як бы мы ўжо расказалі, чым твор закончыўся, і ну, я прынамсі сказаў, што ну, мне ў цэлым кніжка вельмі зайшла. Я рады, што Далынга Мастовіч у нас перакладаецца. Спадзяюся, што будзе перакладацца далей. Ну, мне асабіста мне будзе цікава паглядзець, ці там трэцяя кніжка, якая будзе перакладзеная беларускай мову, ці будзе там прысутны менавіта беларускі кантэкст. А яшчэ хочаце вось гэта паварот? Ну, Давай. Памятаеце, я вам у пачатку расказала пра тое, што скіравала Мастовіча да пісання пераходу ад журналістыкі ў мастацкую літаратуру. Помню. Гісторыя пра збітага журналіста і гэтак далей. Вось гэта паварот, які я хавала Гэтым ад вас, журналістам быў заключаецца ў тым. Так, гэтым журналістам быў сам Мастовіч, таму што у часы сваёй працы, як я ўжо казала, ён вельмі моцна крытыкаваў дзеючыя ўлады, Пілсудскага вельмі моцна крытыкаваў, і яму пагражалі неаднаразова, але гэта не перашкодзіла яму пісаць свае крытычныя артыкулы. І вось у выніку аднаго з такіх выпадкаў яго збілі вельмі моцна, вывезлі пад Варшаву, і у яго былі праблемы са здароўем пасля гэтага, праблемы з вушамі, са слыхам, плюс вось здаецца, у кар'еры мікадымадызма якраз апісваецца нейкі падобны эпізод, але я ўжо не памятаю. Там было штосьці пра пабітага Разбіццё. Так, журналіста. пра збіццё там было, калі Так. нейкі там чувак, ён прыйшоў яго шантажаваць, который прыехаў з ягоных, там, дзе ён на пошце служыў. Так, што я зараз Вось. все пра цябе раскажу. Так, і ён там попрасіў просто сваіх ужо браткоў, каб яны яго адвязлі і правучылі. Яны яго адвязлі, правучылі і крыху перабаршчылі з парабашчэннем. І ўсё, як бы чалавек не жывы. Прычым Ну і па спачатку сутнасці, на пасаду яго нейкую там уладкаваў, а пасля зразумеў, што ну не, я ж буду перажываць, што ён шантажысту усё роўна нельга ведае. плаціць. Так. І вырашыў Ну, радыкальна разабрацца. Ну, ён гэта пачаў думаць толькі пасля таго, як чалавек ужо ў другі раз да яго прыйшоў з вось гэтай ці Ну, таму што калі ты даеш шантажысту грошы адзін раз, ён не спыніцца. І на гэтым жа пабудаваны па сутнасці сюжэт знахара. У нас ёсць лекар, якога таксама збіваюць. То бок гэта гісторыя, якая не адпускала Мастовіча і далей. Але табе будзе цікава прасачыць вось гэты матыў у наступных ягоных кніжках. ну прынамсі Матыў вось у збіцця. памінтніку пані Ганкі такога нічога не было. І я думаю, што ў гэтых сэрцах таксама не будзе. Але цікава, што Мастовіч, ну вось назло узяў і напісаў гэтую кнігу. І хоць па сутнасці ў гэтай кнізе, ну як ты бачыш, вось беларускія даследчыкі расчыталі тут адсылкі да нацыянал-дэмакратаў. Гэта не беларускія даследчыкі, яны проста падтрымліваюць. Там яны дакладна прыводзяць нейкія даследаванні польскія, вось гэтыя, і яны цалкам на гэтым баку і пачынаюць таксама людзям паказваць вось гэта даследаванне, назовём гэта так. Ну і вось па сутнасці, хоць ён нейкія вось гэта аўтарытарныя аўтарытарныя рэжымы згадвае ў творы, але тым не менш ён не называе наўпрост ні нацыстаў, ні Пілсудскага
Так што ён справіўся, ну, то бок ён напісаў адначасова захапляльную кнігу для людзей, якія проста хочуць пачытаць нейкую лёгкую літаратуру, але разам з тым ён напісаў кнігу для людзей у стылі «умееш думаць, падумай», вось, што калі табе хочацца Нагадзіў тым капнуць гэтым. глыбжэй. Так, Вось і так, фішка ў абсалютна. тым, што гэтая кніжка у той час была, ну, калі разумным чытачам яна была, як бы з такім падвоеным дном, ну, вось, і яны маглі расчытаць, як ты ўжо кажаш, гэта ўсё. А для нас, которые ўжо ў часе крыху аддаліліся, мы нават калі не знаёмыя з гісторыяй, мы таксама штосьці ды расчытаем. У нас ёсць свае паралелі. Ну так. Я Тым да гэтага часам вяду, але не Францыя, хачу называць Бельгія, гэтыя словы ў голас. 17 хвіліна Францыя, Бельгія, Что 0-0. там, что там? Просто А, 0-0 пакуль што нічога, просто разумееце, наколькі цяжка записываць гэты падкаст, разумеючы, што Францыя з Бельгіяй гуляюць ужо ну, 17 Ну, хай хвілін. гуляюць, божа мой, супакойся. Пагуляюць, што першы апошні раз гуляюць, што ли? в этом годзе так. Не, Няхай можа быць. іншыя. Праз 4 гады будуць заново гуляць, перагульваць. А ў мяне я хацела сказаць, што была дзіўная гісторыя прачытання гэтай кнігі, таму што я з нейкім захапленнем пачала яе чытаць, і я, напэўна, нагбом прачытала вось там літаральна першыя, можа, сторонак 50-70, ну нешта такое. І было цікава, было вельмі дынамічна, то бок яна лёгка чытаецца, ты захоплены гэтым сюжэтам, думаеш, што ж там будзе далей адбывацца. І пасля я гэтую кнігу адклала, і калі вярнулася да яе, і пачаўся непасрэдна сюжэт з вось гэтай кар'ерай, і ты разумееш схему, што так, чалавек там умее прамаўчаць, дзе трэба, сказаць штосьці, дзе трэба, кагосьці паслухаць і выдаць гэтыя думкі за свае, там прыстасавацца тое-сёе. І мне на гэтым моманце, напэўна, стала ўжо сумна, ну, у сэнсе скучна. То бок я разумела, што як гэта раскручваецца, і з аднаго боку так, ты чытаеш і разумееш, што, блін, такімі вось крокамі ён штосьці там дасягае чагосьці, а пасля, ну, што будзе пасля, да? Нічога там новага магчыма. Хаця вось зноў гэты паварот у канцы, ну так, ён такі Новы даволі віток цікавы, просто. новы віток, так. І там, а раптам ён пасля перадумае ўвогуле. Там яму яшчэ трошкі скажуць, давай, мы без цябе не справімся, і ён вернецца на гэтую Яшчэ больш пасаду. Ну, то грошай бок, дадуць. так, ну то бок гэта можна нейкім чынам нават назваць адкрытым Ці фіналам. Але жанчына будзе Мастоўіч настойваць. ён раскручвае гэта так, што ты не можаш сабе ўявіць, што ён адмовіцца. Бо як Ну, бы што ўсё вядзе да Бо таго, што ён увесь мусіць час згадзіцца, дагэтуль Так, ён што кнігі без пагаджаўся. яго. Так. Так, ну і нейкае такое расчараванне ўсё ж такі ў мяне засталося пасля гэтай кнігі, таму што я не ведаю насамрэч, чаму я асабліва не паглыблялася. І пасля мы так доўга не маглі запісацца, я ўвогуле пачала забываць, што там. І, ну, то бок кніга не пакідае нейкага вось такога моцнага ўражання, там нейкага следу, там не хочацца перачытваць, але я разумею, што яна напісана лёгка, што яна вось, як вы казалі, напісана для людзей, якія могуць і сэнсы нейкія прачытаць, і проста захапляльна правесці час. То бок такое нейкае ну і ўражанне. трэба чытаць нахрапіста вось такім, як бы у некалькі прыёмаў, бо Мгм. як бы Каб не За растрысці. адну аўтобусную паездку з Мінска да Варшавы. магчыма. Ну вось Вот. так, Дарэчы, напэўна, класна для гэтую дарогі кнігу яна чытаць. ўвогуле класна. Так. І яе класна чытаць у Варшаве, таму што герой ходзіць вуліцамі Варшавы, і Іх аднойчы пасля пазнаеш? таго, так, пасля таго, як я прачытала, таму што там у цэнтры шмат ходзіць, я прачытала гэтую кнігу, а потым іду такая, блін, гэтая ж вуліца была ў дызму, а потым іду далей, наступная паралельная вуліца, і тут ён хадзіў, і гэта для мяне было такое нешта незвычайнае, бо я вельмі люблю, напрыклад, творы беларускіх аўтараў, у якіх згадваецца Мінск. Я Мгм. люблю хадзіць гэтымі вуліцамі, пазнаваць іх, а тут раптам яшчэ адзін горад, вуліцамі якога я таксама магу хадзіць. Такіх гарадоў у свеце няшмат. Хіба зараз сярод такіх гарадоў застаюцца Менск, Будапешт і Варшава. Гэта 3 горады, у якіх я там, не ведаю, уже прайшла ўсе магчымыя вуліцы і магу ўспрымаць кнігі пра гэтыя гарады як штосьці такое блізкае, што я магу ўявіць. Таму для мяне яшчэ ў гэтым быў дадатковы кайф. Ну, гэтаксама я чытаў гэтага Пясецкага мінскую трылогію, калі там таксама ўсе выходзілі да камароўкі, яшчэ там залатой Так, горкай так. праходзіліся, ты такі, о, блін, там можаш поцягацца. Таму, да, я разумею твае адчуванні. Што гэта з табой? Са мной? Так, што Ага. ты разумееш, чыесьці адчуванні?
Што за эмпатыя нечакана? Эмпатыя мод он уключылася ў сярожаньку. А ось, а Можа быць, ось. гэта мы так на яго ўплываем. Што Не, мерэнгавы рулет з дакладна людзьмі не робіць? ты. Ну, добра. Я думаю, што это мерэнгавы рулет, які ён з'еў дагэтуль. Во мне загаварыў мерэнгавы альбо мерэнгавы рулет, або глісты. Альбо чарэшкі. Альбо чарэшні, так. Таму, ну, ці можна параіць гэтую кніжку іншым людзям чытаць? Канешне, безумоўна, можна. Очевісце же можна. Очевісце. Бо, як бы, яна, як ніколі, сучасная. Яна не чытаецца як нейкая рэч сама ў сабе, як нейкі помнік гістарычны. Ты нават калі вось гэтыя ўсе гістарызмы, ты вельмі лёгка праводзіш паралелі да таго, што можа адбыцца, што адбываецца, што таксама калісьці ў іншы час адбылося, і ты недзе вось такіх персанажаў можаш там сустрэць. Ты гэта вельмі добра бачыш, і у гэтым і фішка, што як бы яна дапамагае прааналізаваць сітуацыю, з якой Яна ты сутыкаешся. даволі універсальная, хаця вось прайшло стагоддзе па сутнасці, але тым не менш гэта кніга пра людзей, якіх мы можам сустракаць і цяпер, для якіх лічацца толькі грошы, тваё становішча у, не ведаю, у грамадстве, Мгм. Ну, і нейкі людзі, статус. якія дзейнічаюць на карысць здабывання гэтага статусу, на карысць здабывання грошай, пры гэтым знаходзячыся ў нейкіх кіруючых колах дзяржавы і дзейнічаюць не на карысць гэтай дзяржавы. Гэта такая Мгм. цудоўная, вельмі пазачасавая, таму што крытыкуючы тагачасны ўрад і Пілсудскага, Мастовіч, я думаю, уяўляў, што ў розныя часы ў розных дзяржавах здаралася такая фігня і будзе здарацца і далей. Таму што Ты вось гэта ведаеш, проста такая далёка хадзіць не трэба, калі ты там будзеш па справах па нейкіх хадзіць па установах рознага кшталту, такіх дызмаў ты можаш сустрэць, мне здаецца, што ў Беларусі, што ў Капец. Польшы, што У ў любой Германіі, што ў іншых краіне. краінах. Ты Як знаходзіш бы- кіраўніка нейкага аддзела, там нейкай, не ведаю, банка там ці нейкай дзяржаўнай установы, і ты думаеш, па-першае, як ты дажыў да свайго ўзросту, таму што гэта людзі, якія проста абсалютна ў нейкім космосе знаходзяцца. Мгм. І другое, як ты здабыў гэтую пасаду. Але вось чытаеш такія кнігі, ты трошкі больш разумееш, якім чынам гэта адбылося і што гэта было І- насамрэч не так складана. Ну і тут, канешне, іншы бок медаля, як Медаля. правільна? Іншы бок медаля у тым, што гэтая кніжка можа крыху цябе вылечыць ад сіндрома самазванца. Калі ты просто чытаеш і бачыш, што, такія круцялі вытвараюць такое, як бы яны абсалютна нічого не могуць, абсалютна нічого не ўмеюць, а ты, здаецца, нават недзе ў чымсьці знаешся, як бы, а ў цябе заўсёды, як бы... Недастаткова. Я недастаткова добры для я лох, гэтага. я чму і такі, Таму, як бы, гэтая кніжка прымушае задумацца, што ты ўсё ж такі не лох і не чмо, што як бы ты можаш таксама штосьці прынамсі, разруліць і з ведамі, шчыры- з тым, што ты ўжо ўмееш рабіць. І ты Вот. шчыры з сабой і з людзьмі і не ідзеш па галовах у нейкіх сваіх планах. Ну, так. Таму мы горача рэкамендуем, мілая Антимоніка. Не горача. Трошкі меней горача. Але я разумею, каму там можна параіць, калі, напрыклад, нешта будуць у шафе запытваць, там лёгкае, але цікава. Вось гэта якраз такая выдатная кніга, як мне падаецца, якую сапраўды добра раіць людзям рознага ўзросту, каб як нейкае такое дынамічнае чытанне, з якім прыемна прабавіць час. І калі будуць людзі з запытам штосьці такое лёгкае, ненапружнае, кніжка падыходзіць, калі ты просто чытаеш яе як такі трошкі казыча нервы, гісторыя пра чалавека, які там уздымаўся па кар'ернай лесвіцы такімі рознымі не самымі легальнымі спосабамі. Але разам з тым, калі хтосьці хоча пачытаць чагосьці сур'ёзнага, гэтая кніжка таксама пасуе. Вось, мне здаецца, што у той версіі, якую чыталі вы, ўсё ж такі якая-небудзь не такі грунтоўны каментар, напрыклад, як у маёй версіі, але нейкая няма там, каментарыяў. запіска, нататка не патрэбна, лічыш? Вось, просто каб людзі не ўспрымалі гэта ўсё на такіх вясёлых шпах, як гэта падаецца. Таму што тут ніякіх абсалютна няма
Тут няма Бо каментарыяў я у Ну, кажу, тут нашым ужо нібыта выданні. адказ ад просто чытача. Расчытаць штосьці, калі ты хочаш, ты расчытаеш. Калі не, то ну не. не, але ведаеш, калі мне вось адразу там сказалі, што чувак, гэта кніжка пра нацыянал-сацыялізм, То як ты, як бы глыбока Мяняецца звязаны з так, Германіяй ты за чалавек, гэтай адразу хохмай, хоцькі не хоцькі, але ты бачыш, як бы як яно было. і сцяжок Больше так. і з паднятымі такімі ручкамі, як бы расчытваеш, што гэта вядзе да таго. Гэта зусім іншае прачытанне адразу. Але І камусьці яно і не патрэбна, і хтосьці проста прачытае гэтую кнігу для забавы, і гэта таксама А добра. тады навошта гэта? Ну, Просто это будзе я не гісторыя думаю, каб людзі чалавека. я чыталі. не думаю, не, так давайте подумаем аб тым, як бы ці хацеў бы Далэн Гамастовіч, каб ягоную кніжку вось чыталі, як ну такое лёгкае чытво. Всё ж таки я думаю, што пасля вось гэтых біяграфічных зацемак, якія ты нам рассказала, мне падаецца, што ён напісаў гэтую кніжку ў першую чаргу, каб людзі задумаліся, што адбываецца вось вакол, што адбываецца як бы у нашым, я не ведаю, палітычным жыцці, скажем Ну, так. але ж ён пісаў гэтую кнігу для тагачасных палякаў. Я думаю, што без думкі пра то, як гэтая кніга будзе чытацца праз стагоддзе. Цяжка Так, нават бо, мне уявіць, што здаецца, ён больш зрабіў задумваўся. гэта актуальным для сваіх сучаснікаў. Вось Але таму так І ім супала, каментарый гэты не патрэбны быў. але так ну супала, так, што але яна аказалася нам гэты актуальнай праз каментарый часы. пажадана, каб ён быў. Ну, гэта ўжо там перакладчыцкая Тады ўжо справа. гэта да выдаўцоў, як гаворыцца, пытанне. Ну, Ну і ў нас ёсць колькі каментарыяў адносна гэтай кнігі, таму што ў нас ёсць слухачы, якія рыхтуюцца, якія выконваюць дамашку па літаратуры. І, напрыклад, Ілля, наш адданы слухач, чытач, наведвальнік кніжнай шафы, ён, прачытаўшы гэтую кнігу, вырашыў падзяліцца з намі водгукам. Чытаю вам водгук. У пачатку кнігі знаходзіў нешта блізкае да Мікадзіма, ставіўся да яго са спачуваннем. Героем рушыў голад. Адзіная яго каштоўнасць гарнітур, які хутка прыйдзецца прадаць танней, чым купляў. Далей адчуваў шчаслівы збег акалічнасцей і радасць за яго ўладкавання ў кола вышэйшага грамадства. Тут ужо ўзнікае і не адпускае да самага канца кнігі пачуццё таго, што раней ці пазней падман павінен выкрыцца. Герой, атрымаўшы грошы і вольнасць дзеяння, выяўляе свае дрэнныя якасці, жывёльныя інстынкты. Аўтар дэманструе чытачу выяўныя думкі героя. Ён не ўдзячны за дабро, не шануе жаночы гонар. Узнікае жаданне, каб нарэшце яго становішча адпавядала заслугам. Але атрымліваецца, што ўжо некаму заўважыць недарэчнасць усеагульнай павагі да мікадзімадызмы і перастаўляць усё па сваіх месцах. І вось, дарэчы, мы з вамі абмяркоўвалі гэта, тое, што спачатку ты герою спачуваеш, потым, чым далей сюжэт разварочваецца, тым менш ты яму спачуваеш, але ў выніку вось мы з вамі не пагаварылі на тую тэму, што ўсё нарэшце мусіла б выкрыцца. Я вельмі рады тое, што думкі, вось мы ж гэта ўсё таксама прагаварылі, што гэтыя думкі не толькі ў мяне аднаго нарадзіліся. І у гэтым плане тое, што гэта не выкрылась, у рэшце рэшт у тэксце кніжкі. Я думаю, што проста Далэн Гамастовіч ну, не хацеў ісці вось гэтым ужо заезджаным тропам, што ўсе пакаранне дрэнныя героі павінна быць мусяць быць пакараныя. Ён усё ж такі хацеў зрабіць штосьці іншае, ну паварот іншы сюжэта, каб не было штосьці такое прывычнае. І ўсё ж такі ён хацеў паказаць як это норавы і побыт менавіта вось гэтай міжваеннай Польшчы, бо ну што там ужо казаць, паўсюль было всякай трасцы хапала, якая там тварылась, і выбіваліся і выбіваюцца ў людзі, скажем, персоны не самыя прыемныя і не самыя разумныя, высокія чыны. Таму як бы гэта такая даволі вострая крытыка і мне здаецца, своечасова папярэджанне. скончыў. Так. Ну і такое гэта папярэджанне для людзей, для палякаў, што рабята, вы прыглядзіцеся да таго, ну да вось гэтых свіней, которые вось кіруюць вамі. Ну і гэта ж не раман выхавання, не раман там выкрыцця героя. Тут просто паказаць сітуацыю, Без якая яна маралізатарства. ёсць, без так не выхоўваць ні чытача, не там пакараць героя. Так, і гэта паказвае менавіта Далэн Гамастовіч, што ён усё ж такі афігенны літаратар, нават у сваёй дэбютнай кнізе ён змог як бы адысці ад усякіх канонаў, ад шаблонаў, которые вось былі прынятыя там цягам шматлікіх стагоддзяў,
і зрабіў штосьці такое, ну, незвычайнае, вось чаму б і не. І, дарэчы, мне падаецца, што гэта будзе самы каментаваны твор, таму што мы атрымалі адразу некалькі водгукаў ад чытачоў, якія таксама прачыталі гэтую кнігу. І наступны каментарый таксама дакладней водгук, паўнавартасны водгук ад нашага пастаяннага слухача і пастаяннага удзельніка, няхай віртуальнага кніжнага клуба Владзімір? Уладзіміра Мяў. Так, Я усе угадала. пазналі яго. Уладзімір нам Не. піша: твор цудоўны, захапляе з першых старонак і мае толькі адзін сур'ёзны недахоп, вельмі хутка сканчваецца. Дзіўная гісторыя пра чалавека, у якога няма нічога, які не валодае амаль ніякімі выбітнымі здольнасцямі, акрамя адной прыстасоўвацца да любых абставін. Слухайце, ну ведаце, я вам скажу, гэта таксама здольнасць. Вельмі важная. Ну і, канешне, мае неверагодны ўзровень фарту. Наогул дзіўны быў тады час у Польшчы. Можна ўзгадаць гісторыю польскага чыноўніка Раман Кноль, які атрымаў сваю пасаду толькі таму, што ў патрэбны час у яго кішэні аказаліся так неабходныя пілсудскаму запалкі. Гледзячы на гэта, гісторыя дызмы ўжо і не такая фантастычная. Чалавек, у якога нічога няма, выклікае спачуванне. Калі ён атрымлівае шанец, за ім хочацца сачыць, суперажываць яму і хвалявацца разам з ім, калі яму пагражае раскрыццё. Але, напэўна, у кожнага быў у гэтым творы свой чырвоны сцяжок, калі сімпатыя ці проста цікаўнасць да дызмы змяніліся пагарды ці абыякавасцю да яго лёсу. Чалавек, у якога вельмі абмежаваныя здольнасці, абмежаваныя не фізічна, а паводле сваёй адукацыі, досведу, светапогляду, нельга дапускаць да ўлады. Па-першае, ад яе ў яго з вялікай верагоднасцю сарве дах. Па-другое, кожную сваю праблему ён будзе вырашаць адзіным зразумелым для сябе спосабам – гвалтам. Які жах, але я не ведаю, ці можна наогул казаць такое ў падкасці, нават калі ўсё гэта датычыцца дызмы, але што паробіш, жывём у такі час. Скажыце, у мяне ў аднаго час ад часу паміж радкоў з'яўляўся літаній. Дзякуй твардаху за псіхічны разлад і пошукі кіта ці заўгодна. Па скрыптум, дайце, калі ласка, знак, калі вас нехта прымушае чытаць мае недамеркаванні і нават казаць пра іх часам нешта добрае. Дзякуй за ўвагу. Вялікі дзякуй беларускай літаратуры і вам асабіста за тое, што робіце мяне лепш, чым я ёсць. Да пабачэння, Мяў. Ніхто не прымушае, раблю гэта паводле ўласнага жадання, таму што водгукі Уладзіміра заўжды атрымліваюцца класныя і грунтоўныя. І зноў жа ўжо другі чалавек, які супадае з нашым меркаваннем наконт гэтай змены стаўлення да персанажа ад не захаплення, ладно, ад суперажывання да сапраўды нейкай пагарды такой. І вось, дарэчы, вельмі цікава, я не ведаю гісторыю гэтага польскага чыноўніка Рамана Кноля, які апісвае, будзе магчымасць пагугліць у мяне, які атрымаў сваю пасаду. Вось гэта вельмі цікавая штука. Класна, што нашы чытачы больш абазнаныя за нас у некаторых рэчах і ведаюць такія. Сапраўды, я думаю, што калі гэта чалавек перыяда пілсудскага, то, магчыма, і Далэн Хамастовіч ведаў гэтую гісторыю. Магло такое быць. Але пра пошукі кіта, быць. вы, як фанаты кіта з караля, шукаеце яго цяпер паўсюль? Канешне. Я ж нават вам фоткала неба. З кітамі, так. А я хаджу па вуліцах кожны дзень, задраўшы галаву па Варшаве, шукаючы гэтага кіта. Проста сапраўды ў гэтым творы часам месцамі было такое адчуванне, што гэта штосьці блізкае да апісанага Тому што перыяды супадаюць. Перыяд той же. Атмасфера. І, па сутнасці, яны перадаюць адно і тое ж, толькі розныя падыходы, розныя героі, там вось гэта асяродак розны, але вось нейкая такая Скажем так, аснова у ёсць. твардах ён больш чарнушны і больш такі, скажем так, паказаць, як І гэта... твардах паказвае дно, вось гэта, тыпу, нізіна, да, а гэта верхушкі ў сэнсе Чыноўніцтва, просто так. авантюрнік такое, ведаеш, з лёгкай такой налётцай бравады, а твардах у яго зусім іншыя акцэнты расстаўлены, яму трэба паказаць жесткач, вось гэту жорсткасць, якая тварылася ў той час, бязлітаснасць, так. І таму, блін. І класна, што можна паглядзець вось на Польшчу, на Варшаву з розных бакоў, дзякуючы розным творам. І, ў прынцыпе, мне падаецца, што мы ўжо як быццам бы пабывалі там. Мне падаецца, не самае прыемнае месца, канешне, але тым не менш. І час. Так. І трэці водгук, які трошачкі злучаны з другім, таму што Дар'я, якая яго напісала, сказала, што падкаст наш параіў сябар, ваш пастаянны слухач Уладзімір. То бок, дзякую Уладзіміру за тое, што прыводзіць нам новых адэптаў. Мы ухваляем. Чытаю водгук Дар'і.
Жадаю падзяліцца з вами сваімі думкамі пра твор кар'еры Мікадзіма Дызмы. Гэты твор чытаецца вельмі лёгка, але ў нейкі момант жадалася пакінуць яго непрачытаным, бо пытанне «як так» не пакідала мяне ў спакоі. Магчыма, гэтае пытанне ўзнікла таму, што ў сучасны час інфармацыю пра чалавека можна атрымаць за лічаныя хвіліны. Сёння таксама ў палітыцы паўсюдна сустракаюцца дызмы, але там ёсць альбо вялікія грошы, альбо хтосьці выкарыстоўвае кагосьці для сваіх мэт, карысці. А ў творы ён сам па сабе, яго ніхто не прапіхнуў, і ён не меў грошай, і ніхто нават не пацікавіўся яго паходжаннем. Ці мала шпіён. І з першых старонак Мікадзім Дызма не выклікаў у мяне сімпатыі, але яго талент умець слухаць, выкарыстоўваць гэта выклікае павагу. Калі я чытала далей, я ўсё чакала, калі ж расчыніцца праўда. Мне было вельмі цікава ўбачыць, як павядзе сябе той пласт соцыума, чыноўнікі арыстакратыя, прымуць яны яго ці загубяць. І калі я дайшла да апошняй старонкі, увесь сэнс твора змясціўся ў 2 фразах. Я памыліўся, калі сказаў, што ён вас водзіць за нос. Гэта вы усперлі такое гаўно на п'едэстал. Я ганаруся сабой, што я выстаяла перад абсурдам сітуацыі, дачытала да гэтай старонкі і знайшла такую смачную ідэю, якая ўклалася ў 2 фразы. З павагай, Дар'я. Сапраўды класная фраза пра тое, што вы ўсперлі такое гаўно на п'едэстал, але вось у пачатку Дар'я згадвае, што ў сучасны час можна атрымаць інфармацыю пра чалавека лёгка, але тым не менш, колькі гісторый таго, як людзі з нічога ўсплываюць, паспяваюць правярнуць там нейкія махінацыі, іх, канешне, потым выкрываюць, але тым не менш, яны паспяваюць дасягнуць даволі шмат чаго. З апошніх такіх прыкладаў гэта Элізабет Холмс, гэта амерыканская нібыта вынаходніца, якая стварыла кампанію Тэранас, якая абяцала магчымасць таго, што людзі змогуць рабіць аналізы вельмі складаныя, па мінімальнай кроплі крыві. Бо рэч у тым, што не ўсе аналізы ў наш час, не ўсе медыцынскія нейкія махінацыі можна правярнуць пры дапамозе адной кроплі. Часам трэба ўсё ж такі ў людзей бяруць кроў з вены у большай колькасці і з пальца ў большай колькасці, але яна проста надурыла кучу людзей, яна, здаецца, дагэтуль сядзіць у турме, яе там асудзілі на пэўны час, але таксама як чалавек, просто расказваючы людзям, што робіць, не паказваючы. Бо, па сутнасці, калі да яе прыходзілі з праверкамі, яна штосьці паказвала, але гэтага не было дастаткова, каб паверыць у ёй. Плюс таксама я забыла, як завуць гэтую дзяўчыну, якая выдавала сябе таксама за нейкую там Анна Дэлві яе завуць. Яна выдавала сябе за нейкую там багачку, жыла ў гатэлях, за якія не плаціла, тусіла з нейкімі знакамітымі людзьмі, усім расказвала, што яна там неверагодна багатая, але аказалася, што проста яна махлярка. Таму мяне не здзіўляе нават, што ў наш час, маючы інтэрнэт, мы можам трапляцца вось на такія гісторыі, таму што таленавітыя людзі, таленавітыя, я тут раблю двукосці пальцамі, знаходзяцца ва ўсе часы, і гэта сапраўды талент. І вось, дарэчы, цікава, што Дар'я напісала, што яна не адчувала сімпатыі адразу да яго. Калі ў нас яшчэ ў пачатку былі, нават ладно, я не назову гэта сімпатыі, спачуванне, хутчэй, вось больш адэкватнае слово. Я яшчэ падумала пра тое, што вось калі слухала гэты водгук, што па сутнасці ўсё ж такі выкруццё гэтае было ад вар'ята швагера, вось гэтай, хто ён там, брат быў Ніны, так? Але яго проста не паслухалі. Яны ж ведалі, што ён, нібыта вар'ят, значыць, яго ён словам аказаўся давяраць нельга. самым Бок усё ж такі адэкватным. Дызма, Дэлэн Гамастовіч выкарыстаў гэтае выкруццё, але вось такім абыграў зусім з іншага боку. вельмі літаратурна, вельмі крута. Таму, ведаеш, вось я просто зараз успомню, вось каб не быць галаслоўным, вазьмі гэтага рэвізора Гогаля, так? Так, таксама падобная Таксама Круцель гісторыя. прыязджае, як бы робіць свае справы, яго ў канцы выкрываюць, так? Хоць і трошкі позна, калі ён там ужо з грашыма з'ехаў, куды хацеў, але неважна, як бы сюжэт, знаёмы. І, паўтаруся, Мастовіч у гэтым плане малайчына, што ён не ідзе ўслед за вось гэтым ужо, здавалася б, класічным тропам. Злачынства і пакаранне. Не, я вось ты 3 гэтыя водгукі прачытала, я вельмі цешуся тым, што як бы мы клёвыя чувакі, як бы мы думаем таксама, як усе. Шмат хто нас падтрымлівае, так, у нашых Так, думках. насамрэч, дзякуй вялікі ўсім, хто напісаў водгукі, гэта заўжды вельмі прыемна, таму калі вы рыхтуецеся да пасяджэнню кніжнага клуба, не саромцеся, нават калі вам хочацца сказаць там сказ 2, не абавязкова пісаць такія разгорнутыя эсэ на 10 000 знакаў. Нам дастаткова проста невялічкага вашага каментаря адносна прачытанага, спадабалася ці не спадабалася. Таму дзякуй вялікі, што пішаце, і пішыце яшчэ.
Ну, я думаю, вам таксама спадабалася быць такімі онлайн-удзельнікамі нашай тусоўкі. Наша выснова. Чытайце. Кніга цудоўная. М. Яна яшчэ ёсць у продажы ў кніжнай шафе. Выдавецтва Локвіну. Можна гэтую кнігу купіць. А яшчэ я хацела пахартаць, што там мне хацелася. Я проста А што ты пазначала гэтымі закладкамі сінімі? Вось я зараз гартаю проста свае закладкі і нейкія мае зацімкі. Вось, напрыклад, тут ёсць зноска пра супрацоўнікаў паліцыі, якіх героі называюць глінюкі. А то ж глінюкі, ведаеш, яны і па адбітках пальцаў адшукаюць. І тут зноска, што глінай і глінюкамі ў міжваеннай Польшчы называлі супрацоўнікаў паліцыі. Верагодна, праз тое, што гледзяшча людзей сумнеўных заняткаў, Гэта паліцыя які раздзел? паліцыянт прыліпае да чалавека як гліна да рук. Зараз скажу. Гэта раздзел другі, дзесьці ўсярэдзіне там будзе шмат. Гэта бліжэй пад канец другога раздзела. І рэч у І тым, хто што там гэта гэта гаворыць? сапраўды там дыялог. Там, па-мойму, манька з дызмам размаўляе, і яна кажа: "А калі цябе накрыюць?" Ён кажа: "Не хвалюйся, я ўпраўлюся". І далей яна вось кажа пра гліну. І рэч А у цябе тым, не што схопіць, не хвалюйся. Ніхто не бачу, можа, якія сляды трэба надта сачыць. Лягавыя, ты ж ведаеш, яны па адбітках пальцаў нават знаходзяць. Тут лягавыя. вось цікавы момант. У сучаснай польскай мове ёсць слова гліняш. Гэта слова, якім называюць грэбліва паліцыянтаў. То бок, ну, гліна або гліняш гэта сапраўды польскае слова, якое вось пайшло з тых часоў. Мгм. І ну вось я цяпер я ведаю прынамсі тлумачэнне, што паліцыянт прыліпае да чалавека, а гліна да рук. То бок я не ведаю, наколькі гэта згодна па-беларуску гэта перадаваць як глінюк. Таму што у польскай гэта як мове новы гэта твор. але у польскай мове гэта размоўная да паліцыянта. У нас, напрыклад, ёсць мянты. Мы гаворым. Ну, гэта па сутнасці мае тую ж афарбоўку, што ў польскай мове слова гліна ў дачыненні да паліцыянта. То бок навошта было прыўносіць польскае слова, калі ну вось лягавае, ну таксама як часта мы кажам слова лягавае. Ну у тыя часы можа і казалі, ладна, але ну вось гэта такі момант якраз цікавы для разважання перакладчыкам. Ці варта прыўносіць польскі каларыт, ці тут трэба адаптаваць пад беларускія рэаліі і не прыдумляць у беларускай мове слова гліна, якое мы не выкарыстоўваем у дачыненні Ну, да паліцыі. тлумачыць гэта, канешне, ці Ну, вось таму патрэбна. тут ёсць зноска. Тут ёсць Ну, зноска. дык, ну, разумееш, проста вырашылі захаваць слова дзеля тлумачэння потым. Ну, блін. Не ведаю, ты цяпер як перакладчыца таксама можаш пра гэта паразважаць, але гэта Для асобнага выпуску падкаста. іншым часам у іншым месцы. Таксама я тут выдзяляла я люблю збіраць згадкі Беларусі ў замежнай літаратуры, таму ў мяне тут выдзелена пра тое, што гродзенская дырэкцыя дзяржаўных лясоў кіруе нейкі дырэктар Альшэўскі. Ну і Гродна тут неаднаразова згадваецца ў гэтай кнізе. Таксама я выдзеліла цытату, якая мне так падабаецца: "Сярожанька, ты ацэніш". Яна ўзяла Мікадзіма пад руку. "Жанчына, як плюшч", прамовіла яна ў задуменні, "будзе марна пускаць новыя галінкі, сцелючыся па зямлі, пакуль не знойдзе якое-небудзь моцнае дрэва, учэпіцца і памкнецца ўверх да сонца". Ацаніце ўзровень пафасу па шкале ад 1 да "жанчына як плюшч". Ну, гэта такая, я не ведаю, мегагалія, мегаганія, як это правильно? Мезаганія? Мезаганія. Мізагінія. Ой, вы вообще. Мега-мезаганія. Блін, класна. Мізагінія. Да, ну просто, ну, камон. Тры башкі, толькі я адна ведаю. Як бы мезагінія, которая ідзе ад жанчыны. Ну, Так. клас. Ну, клас. А Просто таксама тут- шах і мат Даленга Мастович. Да Раунд. рэчы, цікава, зараз я скажу, якая гэта глава, але я не ведаю, хіба вы так не знойдзеце. Гэта 9 раздзел, і гэта, я так разумею, дзесьці ў сярэдзіне. І там я сустрэла гэты выраз, які мне вельмі падабаецца, які я ўжо згадвала пра тое, што здымай паліто, што глядзіш, як гусь на бліскавіцу. Мы калісьці Ну. абмяркоўвалі гэта ў Але, дачыненні да канешне, ілюстрацыі ў выданні якое ўся рожа, яно такое стылёвае з карцінкамі, вось гэты стыль 20-х. Там і вокладка такая перададзена, Так, там гэтыя вокладка. касцюмы намаляваны. Трэба будзе ў апісанні абавязкова даць спасылку, каб людзі маглі пабачыць, як гэта выглядае, калі няма ў інтэрнэце карцінак, то сфотаграфуем Ну, сярожава сеці. выданне, Ну. калі У што. сеціве ёсць, мне падзелімся. здаецца. Ну, 25 асобнікаў, 25. Я не ўпэўнена, што штосьці. Ой, ну, я, конечно, не знайду гуся на Там бліскавіцу. пачынаюцца Гэта таксама пад канец. быў Там пад канец былі дыялог, ці лісты, там дзённік быў, Мгм. а Вось. гэта вось літаральна перад дзённікам. Там, дзе пан адміністратар, пан старшыня. І хто там, гэта ён падумаў, ці гэта ён сказаў?
Там быў лёкай спалоханы выразам твару дызмы, які не мог да іх дазваніцца, і лёкай такі, што, прабачце, быў у буфеце, і той на Што яго што ў зерыш, як баран буфеце. на новыя вароты. Мгм. Во, а тут як гусь на бліскавіцу. А цікава, што ў арыгінале. Ну, А зараз. гусі бліскавіцы гэта класна. Ну, приколдес. Ну, адразу Просто бачна слова тое, што... бліскавіца прыгожае само па сабе. Мгм. А Вось. яшчэ адкрыла таксама выдзеленую частку пра вы сілаю волі лёгка пераадолееце спіральную рэакцыю самапазнання. Імператыў сугестыі здольны ажывіць нават такія патэнцыяльныя расслаенні вышэйшых сфер, пры існаванні которых да тае пары сам суб'ект альбо аб'ект, калі хочаце, не меў хоць бы якіх праяў чацвёртага вымярэння. І да таго ж інтуітыўныя флаграцыі і шматкроп'е. Калі зразумеў з гэтага сказу толькі пры назоўнікі. Ну, нормально, хоць пры назоўнікі. Таму, магчыма, нам трэба ўжо закругляцца з гэтай кніжкай і У казаць, меня што есть мы цитата будзем... на конец. Цитата на Давай. конец нашей размовы. Гэта «Жыццё гэта вам не хрен сабачы». Ты так Як гэта гучыць у тваім перакладзе, Сярожа? Гэта Дзе гэта? апошняя старонка 16 раздзела. Я просто хачу параўноўваць, таму што гэта так сакавіта Апошняя гучыць. старонка 16 раздзела. Боже, 16 раздзел трэба знайсці. Прамоўца спыніўся і чакаў адпору, але ўсе маўчалі. Жыццё гэта вам не хрен сабачы. Гэта ён сказаў такое? Так, гэта размова з панам Танеўскім. Жыццё гэта не віхлі-піхлі. Віхлі-піхлі, блін, гэта гучыць лепш. Хрен сабачы прайграе віхлям-піхлям, што б гэта не значыла. А, да Клас. глядзі, тут просто далей ідзе тут гульня. Жыццё гэта не віхлі-піхлі, а мы, палякі, любім раскавяліць свой гонар і гоп-лоп на брук з усяе амбіцыі. Матка боска, у мяне гэта гучыць так. Жыццё гэта вам не хрен сабачы, а ў нас, палякаў, чуць проці шэрсці і мы ў амбіцыю, а потым выкінуць на брук, і ўся амбіцыя прасіцца пад чужымі дзвярамі на працу. Ну, тут просто такое Ваша версія віхлі-піхлі, лепш. гоп-лоп такое, ну, класнае рашэнне пагуляцца Так. з этими, з выклічнікамі. Вы разумееце, што ў нас ёсць назва гэтага падкаста? Віхлі-піхлі, Жыццё гэта не віхлі-піхлі? Што б гэта не значыла. як Вілі Вонка просто. На гэтай аптымістычнай ноце я прапаную вам скончыць наше бадзёрае абмеркаванне. Мне. Тым часам І 37-я хвіліна матча Ага. Францыя-Бельгія ўсё яшчэ 0-0. У мяне ёсць шанец паглядзець другі тайм. Што мы чытаем далей? Ці прыдумалі мы, што мы чытаем далей? На гэтае пытанне нам адкажа Сергей Матырка. Сярожа. Ну, у мяне ёсць прапанова. Александр Друз. Александр Друз, ну, у нас шмат друзей. У меня есть пропанова прочитать Сашу Филипенку «Кремулятор», книжка, которая адносна недавно вышла по-беларуску в выдавецтве «Гутенберг». У перакладзе не ведаю каго. Ніхто не Вось. ведае. Калі Памятаеце, у як вас- калісьці мы абвінавачвалі Сашу Філіпенку ў тым, што ён ён не выдае па-беларуску? кніжкі па-беларуску. Вы бачыце, які ўплыў мае наш падкаст? Так, ён паслухаю, і яму стала сорамна. Найнепасрэднейшы. Вось, калі у вас ёсць Так. якія іншыя прапановы, то давайте, калі ласка, выказвайце зараз, альбо маўчыце Маўчыце ўсё заўсёды. астатняе жыццё. Таму рыхтуйцеся да чытання. Кніга выйшла ў выдавецтве Гутенберг, яе можна там і купіць. Можна купіць у нас у кнігарні кнігаўка, у кнігарні кніжная шафа, на жаль, купіць нельга, але Ну, тым не менш, можна знайсці заказаць у яшчэ Беларусь па-руску. можна. Можна пазычыць у таксама. Матыркі. Я не дам. Я спачатку дам, як яе завуць? Не ведаю. Насці дам чытануць. Яна як бы невялікага аб'ёму, усе кніжкі Філіпенкі чытаюцца вельмі лёгка, нягледзячы на няпросты змест. так. І Вось, там таму, будзе калі- палова рота. Я ўжо гатова абмяркоўваць палову рота. Вы яшчэ не ведаеце, пра што вядзецца гаворка, Ой, але, да. як той казаў, калі ты разумееш, ты разумееш. Там, да, думкі адразу ідуць у такія кірункі, матка боска. Думкі ідуць у такія кірункі, Сярожа паэт. Угу. Таму на гэтым мы завяршаем нашу цёплую сямейную сустрэчу гэтым гарачым ужо ліпеньскім днём. Дзякуем вам за ўвагу і таксама хацелася б сказаць, што у нас будзе асобны выпуск падкаста. Вы яшчэ пра гэта не ведаеце, а ён у нас будзе, дзе мы будзем адказваць на пытанні слухачоў, бо мы зразумелі, што звычайна нам хочацца так шмат усяго сказаць пра кнігу, што ў нас проста не застаецца А часу. у цябе ўжо назбіралася шмат пытанняў? Там столькі Прям. пытанняў, што мы будзем 2 гадзіны на іх адказваць, бо як вы разумееце, пытанні пытаннямі, а Ну, гэта трэба чэмпіянат неяк Еўропы там- па футболе па раскладзе. А раскладзе Гэта так? трэба неяк у суботу тут сабрацца і цягам дня сядзець запісваць. Не? Так. Як Насця скажа.
Ого, Белы, клас. як У мяне скажа ж белая госпожа. так, ухваляю гэтае рабалепства, як сказаў бы Янушкевіч. Цалкам падтрымліваю. Таму, калі Вось. што, можаце яшчэ задаваць нам дадатковыя пытанні, якія б вы хацелі, каб мы абмеркавалі, і мы з радасцю гэта зробім у адным з наступных выпускаў на нашай чарговай сходцы. І таксама чытайце крымулятар Сашы Філіпенкі і іншыя добрыя і не вельмі добрыя беларускія і не беларускія кнігі. Ну вось я тут зараз яшчэ падумаў, калі вам цікава, мы, здаецца, ніколі не казалі нашым слухачам, калі ім цікава, каб мы абмеркавалі Нейкую канкрэтную нейкую кнігу. Канкрэтную канкрэтную кнігу. кніжку, то давайте выступайце з прапановамі, ну Пішыце. як бы чаму б і не. Якіх каментарыяў будзе больш, то і кніжку Да, можна. Не, ну просто цікава, што, напрыклад, будзе нейкая тэндэнцыя, што там людзі хочуць прачытаць, паслухаць абмеркаванне там пра тое, што яны Паласопаць чыталі сярпом нядаўна. тваім. І нам прыйдзецца перачытваць гэтую таміну. Не боюся, Сярожа Сярожа хістае адмоў да крутіць галавы. носам. як бы і не думаю, што у Хтосьці 24 захоча. годзе трэба як бы абмяркоўваць класы, гэта ўжо база, не? Гэта база. Гэта Галоўнае, база. каб не крынж. Ну за крынж адказваю я ў гэтым падкасці. Так і Антимонік запомнім. адказвае за краш. О боже. Як выглядае, калі людзі 30+ пачынаюць размаўляць маладзёжнымі словечкамі? У выпадку Сярожы нават 35+. Ну, а што Сярожа, я не скажы мне, прыгожа калі сказаў, я ласка, сказаў прыгожа, па-паэцку. якія зараз на табе апранутыя шкарпэткі? Кароткія ці высокія? Наста, Кароткія. падкажы. Кароткія. Ён яшчэ не маладзіцца, таму што вы ведалі гэты прыкол з тым, што зараз зумеры носяць высокія шкарпэткі, а калі ты Так, я носіш заўважыла, шкарпэткі нядаўна па костку, глядзела. Толькі недаўна я Так. гэта заўважыў 2 гады таму. Не, яны надзяваюць, напрыклад, там шорты і спецыяльна зацягваюць гэтыя шкарпэткі. Ну. ледзь не да трусоў нацягваюць. Ну, Ну, і так гэта рэальна яны- тренд. А старпёры носяць кароткія вось па костку. Я карацей старпёр, таму што, блін, як я магу летам насіць высокія шкарпэткі? Што мне будзе за Ну. загар калгасны? Ну і горача. Так Загар гэта ж- гэта таксама не модна. Всё. Чорт возьми. Што мне Так. парабіць цяпер з тым, што я за месяц у Варшаве стала мулаткай А, шакаладкай? Тебе б это як тебе б задавила трактором это як её зовут, хто там Зайцаў і Надежда Бабкіна, Што? вось, которые Пра што ты? альбо як Эвеліна кончаная гэта, боже мой, баба, Хто? Я не ведаю, пра каго Я ты. таксама не ведаю. который модны Сярожа нейкіх прыгавор. сваіх уяўных сяброў Модны пералічвае. прыгавор. Вось ты Вот. прызнаўся нам у сваім узросце. Модны прыгавор, матка боска. Модны прыгавор, таму насіце кароткія шкарпеткі. Шкарпеткі. Салапеткі насіце Вось. кароткія шкарпеткі, сказаў бы Лашпеткі. Сярожа. Лашпеткі Лашпеткі. насіце Ён яшчэ і кароткія салапетка любіць шкарпеткі. слова ўжываць. Салапаткі. Самы Так. Ну що, мы шчаслівыя, што мы скончылі запіс гэтага падкаста і жадаем вам таксама быць шчаслівымі. Ідэальны Што з ім канец. сёння? Ну, што з ім сёння?